Добрай раніцы! Прывітанне! Усім салют! Ой, а што гэта за навуковыя інструменты тут? Лесік, ты займаўся нейкімі распрацоўкамі? Да не, Кася, гэта ж усё гаджеты. Нічога сабе, так много! А навошта табе столькі? А вось зараз і раскажу. Расказвай, вельмі цікава. Сёння ва ўсім свеце дзень без гаджетаў. Гэта амаль што свята. 5 сакавіка дзень, калі прапануюць выключыць усе свае гаджеты, тэлефоны, камп'ютары і ўсе астатнія. А дзе пачалі святкаваць такі дзень? Спачатку яго адзначалі толькі ў Злучаных Штатах Амерыкі. Менавіта там ён і з'явіўся. Але з цягам часу традыцыя выключаць гаджеты распаўсюдзілася на ўвесь свет. Як цікава! А чаму ўвогуле вырашылі так рабіць? Спачатку гэта было ў якасці акцыі адмовіцца ад гаджетаў на адзін дзень, але пасля стала больш глобальна. Ну, а навошта такое рабіць? Гаджеты вельмі практычныя, але не зусім карысныя. Яны могуць дрэнна ўплываць на наша здароўе. А раскажы падрабязней. Навукоўцы даказалі, што наш мозг не можа адначасова выконваць дзве справы: глядзець мультфільмы, напрыклад, і рабіць урокі. Ён проста пераключаецца з аднаго на іншае. Нечакана. А на што яшчэ дрэнна ўплываюць гаджеты? З-за таго, што мы іх выкарыстоўваем, спім у некалькі разоў горш. А чаму так адбываецца? Таму што святло ад экранаў падманвае ваш мозг. Яно прымушае думаць, што зараз дзень, а на самой справе ноч. Ой, добра, што зараз не ноч, а толькі ранак. Згодны. Толькі я не разумею. Няўжо мы сёння застанемся без мультфільма? Не, сябры, дзеці не могуць застацца без мульцікаў. Таму сядайце зручней, мульціпаказ пачынаецца. Добраранак працягваецца. А мы працягваем вас здзіўляць. І чым жа на гэты раз? Падрыхтуйся, Глеб, табе таксама будзе цікава. Хочаце расказаць пра незвычайныя віды спорту? Такое мы ўжо чулі. Не, Глеб, мы раскажам пра незвычайных жывёл. Раней ты такога не чуў. Магу цябе ўпэўніць. Ну. І куды глядзець? Глядзі на экран і уважліва слухай. Лесік, чым ты часцей за ўсё займаешся зімой? Ой, Кася, розным. Калі на вуліцы вельмі холадна, то я знаходжуся ў сваім цёплым пакойчыку. А бывае, гуляю на вуліцы, катаюся з горкі. І я таксама. А вось жывёлы, якія ўвесь час жывуць на вуліцы, цёплага пакойчыка не маюць. Напрыклад, выдры. Ці чула ты пра такую жывёлу? Вядома, чула. Я нават ведаю, што выдры вельмі добра палююць, нават у халодны час. Правільна, Кася. Яны зімой могуць знайсці сабе ежу ў вадзе. Такі ў іх цудоўны паляўнічы талент. На самой справе я гэтаму вельмі здзіўляюся. Зімой у халодную ваду. Выдрам ні кропелькі не холадна. Яны нават не мокнуць у вадзе. Іх футра проста не прапускае ваду, а яшчэ ахоўвае жывёлу ад пераахалоджвання. Але выдрам бывае цяжка знайсці ежу зімой. Менавіта таму яны толькі за адзін дзень могуць прайсці 15-20 кіламетраў. Сапраўдныя спартсмены. Яшчэ вельмі цікава назіраць за тым, як выдры перасоўваюцца. Яны быццам выгінаюцца, калі ідуць. Усё ж такі, Кася, выдры вельмі незвычайныя жывёлы. Як ты ўжо адзначыла, прайсці 15-20 кіламетраў у дзень не кожны зможа. Але пры гэтым яны водныя жывёлы. Значыць, яны добра прыстасаваліся да сушы. Вельмі добра, але яны і ў вадзе сябе цудоўна адчуваюць. Ты толькі ўяві, што выдры вельмі добра ныраюць і могуць правесці пад вадой ажно 8 мінут. А ці чула ты калісьці, як размаўляюць выдры? Не, а як? Яны размаўляюць адна з адной з дапамогай крыку. А яшчэ, Лесік, выдры вельмі любяць зіму. Яны, як маленькія дзеткі, бегаюць, скачуць, нават едуць на сваім жываце з горкі. Гэта выглядае вельмі весела.
У Беларусі гэтых звяроў вельмі многа. Часцей яны сустракаюцца на поўначы краіны. Вядома, сустрэць іх можна каля рэк і азёраў. Абавязкова з'ездзім да іх у госці. Ці яны няхай да нас. Можам разам мультфільм паглядзець. Ой, такі цікавы мульцік! Мне вельмі спадабалася. І мне таксама. Яшчэ б яго пад цукеркі. Смаката. Можна і не цукеркі, але штосьці смачнае. А, вось што знайшла. Квас! Лесік, гэта нам пачастунак? Ды не, Кася, пакуль што квас я вывучаю. А навошта яго вывучаць? Усё проста і смачна. А вось і не. Я, напрыклад, даведаўся пра квас шмат цікавага. Раскажы і нам. Квас вельмі старажытны напой. Мне здаецца, што знешне ён падобны на гарбату. Раней, Кася, яго пілі нават замест гарбаты і кавы. А што яшчэ цікавага ты ведаеш пра квас? А вось паслухайце. Вы ўвогуле ведаеце, што квас жывы? Што? І як? Ён што, размаўляе? Не размаўляе, але жывы ён сапраўды. У ім жывуць спецыяльныя працаўнікі, дражджавыя грыбкі і лактабактэрыі. Яны ядуць цукар з хлеба і вырабляюць газавінкі і крыху спірту. Гэты працэс завецца бражэнне. Складана. А на што гэты працэс падобны? Ён падобны на той, што адбываецца ў нашых жыватах. Там таксама жывуць карысныя бактэрыі, якія дапамагаюць ператраўляць ежу. Карысная рэч. І сапраўды добрая. А чым яшчэ карысны квас? У даўніну, калі не было шампуня, дзяўчаты мылі ім валасы, каб яны блішчэлі. А калі чалавек захворваў, квас давалі яму як лекі, бо ў ім шмат вітамінаў. А існуе толькі адзін від квасу, ці іх многа? Вельмі многа, сябры. Ёсць жытні, ён цёмны, ледзь салодкі і крыху кіславаты. Здорава. А чырвоны квас ёсць? Ёсць. Між іншым, наш беларускі. Такі квас рабілі з жытняй мукі і мяты. Меў ён прыемны чырванаваты колер. Я б такім пачаставаўся. Трошачкі пачакай. Зараз выберам, якім пачаставацца. Які яшчэ квас ёсць, Лесік? Яшчэ ёсць ягадны квас. Яго робяць з брусніц, чарніц, суніц або маліны. Паўтарае колер ягад, вельмі духмяны і з большай кіслінкай. Ой, я і не ведаю, які выбраць. А з чаго ўвогуле робяць квас звычайны? З жытняга хлеба або сухароў, якія заліваюць гарачай вадой, дадаюць дрожджы і цукар. А давайце самі зробім. Ці гэта немагчыма? Мне здаецца, гэта вельмі складана. І мне так здаецца. Дык што, Лесік, нельга ў хатніх умовах зрабіць квас? На самой справе можна. А што дзеля гэтага неабходна? Хлеб? У хатніх умовах усё значна прасцей. Тады расказвай. Зараз у магазине можна купіць канцэнтрат для квасу або гатовую закваску. Дастаткова развесці яе вадой, дадаць цукру, даць пастаяць у цяпле, і твой уласны чароўны напой гатовы. Трэба бегчы купляць. Абавязкова! Але зараз раскажу вам яшчэ адзін цікавы факт. Квас амаль такі ж карысны для страўніка, як і кефір. Ён дапамагае ператраўляць ежу, асабліва цяжкую. Значыць, трэба піць квас як мага больш? Многа нельга, а вось па кубачку ў дзень можна. Тады давайце зараз і пачастуемся. Але спачатку паглядзім цікавы мульцік. З задавальненнем. Вельмі цікавы мультфільм. Ай, мне таксама ён спадабаўся. Але надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня. І цікавых адкрыццяў. Але мы сустрэнемся ўжо хутка. Усе памятаюць, калі гэта адбудзецца. Як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Уху! Ля-ля-ля!